Гродзенскім зоапарку Навасёл. Не так давно у областный центр на постоянное место жыхарства прибыла самка лемура по мянушцы Санта. Дзяўчынцы 6 гадоў, яна нарадзілася ў Іспаніі і да часу перасялення знаходзілася ў зоалагічным парку літоўскага горада Вільнюс. В декабре 2019 года к нам в зоопарк приехал лемур, мальчик, глобус. Приехал с парка Воробьёв. В этом году мы ему сделали подарок, сюрприз, тоже уже ближе к Новому году. Привезли ему подружку с Литвы, Санту. По состоянию здоровья могу сказать, что она себя чувствует хорошо, превосходно. Уже было знакомство с глобусом, нашим мальчиком. Знакомство прошло хорошо, друг другу понравились. Вот, он теперь находится в активном состоянии, очень рад, что приехала к нему подруга. У жыццярадаснага і энергічнага лемура глобуса, насельніка гродзенскага ЗА, цяпер яшчэ больш прыўзяты настрой. Нарэшце ў яго з'явілася кампанія. Пакуль асобіны жывуць паасобку, але знаходзяцца ў адным памяшканні, бачаць і чуюць адзін аднаго. Як расказалі ў гродзенскім зоапарку, Санта была вымушана шукаць новае месца жыхарства. Усё з-за таго, што папярэдняя сям'я лемураў у літоўскім ЗА не прыняла дзяўчынку, і яна доўгі час жыла адна. Сустрэча ў горадзе над Нёманам асаблівая і доўгачаканая падзея, кажуць беларускія спецыялісты, прычым для абодвух маладых лемураў. Лемур общительны, идут на контакт, не боятся людей. Глобус у нас более активный, более подвижный, он у нас энерджайзер, позитивчик наш. Что касается Санты, она может еще на данный момент боится скованно. Но у Санты сейчас заканчивается карантин, Санта непосредственно выйдет на экспозицию вместе с глобусом будут. Их можно будет обозревать, я так думаю, со следующей недели. Лемуры старэйшыя за Homo sapiens. Яны старажытныя насельнікі Мадагаскара і унікальны від жывёл. Востраў у Індыйскім акіяне стаў іх арэалам больш за мільён гадоў таму. Гродзенскія спецыялісты з прыездам Санты звязваюць смелыя планы. У зоапарку складваецца новая перспектыўная маладая парашка. А ўжо зусім хутка, з завяршэннем карантына самашкі, усе ахвотныя змогуць убачыць унікальныя сімвалы паўднёва-ўсходняга ўзбярэжжа Афрыкі.